Навяртайцеся і верце ў Евангелле. Такімі словамі для католікаў усяго свету распачаўся літургічны перыяд Вялікага посту. Папельцовая серада стала адпраўной кропкай на 40-дзённым пакутным шляху, які папярэднічае святам з мёртвых паўстання Пана Езуса. У гэты дзень святары здзейснілі над вернікамі абрад пасыпання галоў попелам, што сімвалізуе гатоўнасць чалавека да пакаяння, да перажывання посту ў малітве і адрачэннях. Гэта таксама нагадвае аб тым, што мы часова знаходзімся на гэтай зямлі, а таму варта заўсёды памятаць пра вышэйшае вымярэнне. Час Вялікага посту павінен паўплываць не толькі на падрыхтоўку да свята Вялікадня, але і добрым чынам адлюстравацца на паўсядзённым жыцці чалавека. Верніку прадстаўляецца выдатная нагода пераглядзець свае адносіны з Богам і бліжнім і пастарацца іх удасканаліць. Калі мы гаворым пра Вялікі пост, часта ўспамінаем пост, малітву і міласціну. Я думаю, што кожны з нас бачыў стол, і калі мы гаворым пра стол з тонкімі ножкамі, то як мінімум павінны быць 3 ножкі, бо на 2 не ўстаіць, на адной таксама. І поэтому таксама Вялікі пост мае такія 3 ножкі, которымі з'яўляецца пост, малітва і міласціна. Цяжка штосьці з гэтага адкінуць, штосьці тады не вытрывае. І кожная з гэтых ножак мае таксама свой асаблівы сэнс. Давайте паглядзім, што пост – гэта заўсёды адрачэнне чагосьці. Пан Езус сам гаварыў, што калі не стане жаніха, тады мае вучні будуць пасціць. Мы хочам перажываць гэты Вялікі пост таксама з гэтай мыслю, што Пан Езус ідзе на крыж. І пост мае нам служыць таксама для адрачэння. Адрачэння, часамі таксама адрачэння ад спажывання ежы, спажывання, можа, сваіх нейкіх другіх рэчаў. Іх адкідванне мае быць сапраўды для нас некай каштоўнасцю, дзеля каторай мы гэта робім. Каштоўнасцю для перажывання Вялікага посту. Малітва – гэта тое, што у гэты перыяд мае спрыяць нам, каб яго перажываць, каб сапраўды увайсці ў гэту атмасферу Вялікага поста, які мае нам дазволіць дайсці разам з Панам Езусам не толькі на гару Галгофу, але таксама дайсці да моменту змёртвых паўстання. Міласціна – гэта не толькі тое, што я бачу, што хтосьці патрабуе, але міласціна яна таксама будзе тым, што будзе як бы выпрацавана праз тое, што я дракуся падчас посту. Можа, сапраўды гэта будзе момант, калі я не буду альбо курыць, альбо таксама буду менш прызначаць фінансаў на спажыванне ежы, а гэтыя грошы, которые зэканомяцца, пойдуць для тых, хто сапраўды патрабуе, для людзей, якія могуць жыць нават вельмі блізка нас, побач нас, а которым не стаць, которые не маюць на гэта магчымасці, каб сабе дазволіць штосьці лепшае. Гэты Вялікі пост, гэта час, калі таксама мае нам дазволіць праз гэтую трыяду перажываць тое, што, каб сабе таксама усведаміць, што мы маем таксама магчымасць штосьці даць. Праз сваё адрачэнне, праз таксама сваю малітву, але праз таксама сваю міласць. У час Вялікага посту касцёл таксама заахвочвае вернікаў зрабіць асабістую пастанову, якая б была б накіравана на барацьбу са сваімі слабасцямі, нядобрымі схільнасцямі, залежнасцямі. Канешне, універсальнай таблеткі на выбар пастановы не існуе. Кожны павінен кіравацца перадусім розумам і уласным духоўным станам. Інакш чалавек павінен звярнуць увагу на тое, што ў яго жыцці патрабуе працы над сабой. Кожны, думаю, што ведае, што можа зрабіць. Тыя, хто мае праблему з нейкімі з дрэннымі звычкамі, де гэта заўсёды магчымасць, каб заставіць дрэнную звычку. Ёсць таксама такія, которые у гэты час прысвячаюць нейкім асаблівым чынам праз сваё развіццё, духоўнае развіццё. Напрыклад, беруць добрую кніжку, беруць, напрыклад, Біблію і чытаюць гэты час, пасвячаюць час на добрую кніжку, духоўную кніжку. Але, з другой стороны, таксама можна зрабіць яшчэ інакш. Думаю, што кожны з нас мае альбо тэлевізор, альбо інтэрнэт, альбо другія нейкія сродкі камунікацыі.
І вельмі много часу людзі кажуць, што трацяць на гэта. А можа, гэта таксама момант, калі не толькі траціць час на фільмы, на нейкія серыялы непатрэбныя, а можа, гэта час, каб сапраўды зноў вяртаюся да кніжкі, а можа, у першую чаргу, да святога пісання. Яно заўсёды для нас актуальнае. Каб добра перажыць Вялікі пост, трэба пачаць адразу ад пачатку. Не думаць пра тое, што гэта я зачну рабіць ад заўтрашняга дня, бо гэты заўтрашні дзень зазвычай зачынаецца ўжо на наступны год. Сёння выключыць тэлевізор, сёння ўзяць Біблію, сёння ўзяць, можа, ружанец, сёння таксама сказаць «не» і сёння таксама выцягнуць сваю дапаможную руку для другога чалавека. Бо калі гэта сёння не наступіць сёння, то заўтра гэта ўжо можа быць запозна. Вельмі важна разумець, што Вялікі пост – гэта барацьба з сабой і для сябе. 40-дзённы пакаянны перыяд з'яўляецца для нас нагодай, каб пастарацца змяніцца ў лепшы бок. Вядома, шлях той няпросты. Неабходна набрацца цярпення, мець надзею і на ўсё глядзець з любоўю. Аднак галоўнае памятаць, што ў гэтай дарозе нам увесь час спадарожнічае Езус.